Паважаныя беларусы, давайтеце называць рэчы сваімі імёнамі. Так званы адзіны дзень галасавання, які прызначыў рэжым, гэта без выбары. Руал без сэнсу і справядлівасці. Пад відам дэмакратычнага працэсу дыктатор спрабуе ўмацаваць уладу, за якую ён так старанна трымаецца пасінелымі пальцамі. Падрыхтоўка да гэтага дня боч нагадвае вайсковую аперацыю. Імёны ў выбарчых камісіях засакрэцілі, а на ўчасткі збіраюцца паставіць міліцыю і ваенных. Декттатар баіцца, што нешта зноў можа пайсці не па плане, як гэта было ў 2020. Ён баіцца любой канкурэнцыі. І каб усё прайшло стэрэльна і ціха, рэжым ліквідаваў усе апазіцыйныя партыі, а іх лідараў кінуў у турмы. Любая палітычная актыўнасць крымінналізавана. Ржыму няма чаго прапанаваць беларусам акрамя рэпрэселл. і кожны дзень людзей арыштоваюць і катуюць. Любое іншадумства прызнаецца экстрэмізмам. Пра якое свабоднае волівыяўленне можа ісці гаворка ў такіх умовах. Яны хочуць, каб беларусы маўчалі, маўчалі і баяліся. Але рэжым памыляецца, калі думае, што рэпрэсіямі можна спыніць волю людзей да свабоды. Дарагія сябры, будьце пільныя і не дайце сябе падмануць. Пазбягайце ўдзел у рэжымных мерапрыемствах. Распаўсюджвайце прадзівую інфармацыю. Урэшце рэшт падтрымлівайце адно аднаго. Толькі супольнымі намаганнямі мы зможам адбудаваць краіну, дзе закон шануецца. Голас кожнага ўлічваецца, А ўлада змяняецца.